Другі дзень візіту Святланы Ціханаўскай у Кіеў. Чарговае падзенне беспілотніка, гэтым разам на Віцебшчыне. Старт экзаменацыйнай кампаніі для выпускнікоў і абітурыентаў. Пра гэтыя ды іншыя падзеі аўторка 26 траўня распавяду ў кароткім выданні навінаў. Вітаю! Святлана Ціханаўская і дэлегацыя беларускіх дэмакратычных сілаў працягваюць візіт ва ўкраіну. Падрабязнасці у майго калегі Сергея Пелясы. Сённяшні дзень пачнецца з ушанавання памяці беларусаў загінулых за Украіну, між іншага на Майдане. Учорашні першы дзень скончыўся сустрэчай Святланы Ціханаўскай з міністрам замежных спраў Украіны, з спадаром Сібігам. Размова працягвалася каля гадзіны, абмеркавалі шмат розных дэталяў. І пасля гэтага Ціханаўская і Сібіга выйшлі на прэсавую канферэнцыю. Украінскі міністр пачаў канферэнцыю з таго, што ён размаўляў са спадарняй Ціханаўскай па-украінску, а яна па-беларуску. Гэта было такое спатканне, на якім не быў патрэбны перакладчык. Мне ўдалося задаць пытанне спадару Сібігу пад канец прэсавай канферэнцыі пра тое, як звязаны візіт Святланы Ціханаўскай і пагрозы з боку Рэспублікі Беларусь, пра якія ўсё часцей гаворыць украінскае кіраўніцтва. Спадар-міністр адказаў, што адбываюцца спробы выцягнуць Лукашэнку з-пад уплыву Расіі і што гэта не атрымаецца, а таксама, што яны бачаць пагрозы, не пра ўсе яны могуць адкрыта казаць, і яны будуць люстэркава адказваць на гэтыя пагрозы. Наша рыторыка заўсёды базуецца на канкрэтных звестках і фактах, і яна прапарцыйна ўзроўню ці маштабу пагрозаў. Калі мы бачым чарговую спробу ўцягнуць беларускі народ у гэтую вайну, в чужую вайну, вядома ж, мы рэагуем. І, дарэчы, мы будзем рэагаваць люстэркава ў выпадку любых правакацыйных варожых дзеянняў у дачыненні ўкраіны. Украіна будзе дзейнічаць люстэркава ў сваіх адказах, рашуча і жорстка. І цяпер у нас для гэтага ёсць усе магчымасці. Сёння Святлана Ціханаўская разам з прадстаўнікамі беларускіх дэмакратычных сілаў наведала Майдан Незалежнасці ды ўшанавала памяць беларускіх герояў, якія загінулі за свабоду Украіны. Вельмі ўдзячна, што ў сэрцы Кіева ёсць такое месца, дзе мы можам шанаваць памяць нашых герояў. Пару дзён таму мы даведаліся пра смерць Ціхана Клюкача. Гэта ўжо агулам 90 беларускіх добраахвотнікаў і добраахвотніц, якія аддалі свае жыцці за свабоду Украіны і за свабоду Беларусі. Я вельмі ўдзячная валанцёрам, беларусам, якія шануюць гэтае месца, якія даглядаюць яго. Это вельмі важна, што мы, беларусы і украінцы, разам змагаемся за сваё права, за вольнасць нашу, за наше права вызначаць нашу будучыню самім. У Беларусі зноў упаў беспілотнік. Паводле інфармацыі тэлеграм-каналу «Віцебская вясна», здарэнне адбылося яшчэ 23 траўня каля вёскі Янава Сенніцкага раёну. Пры падзенні дрон пашкодзіў лінію электраперадачы, а з кепкі беспілотніка забралі сілавікі, а мясцовым жыхарам забаранілі распавядаць пра здарэнне. Афіцыйных каментароў ад уладаў няма. Раней з'явілася інфармацыя пра падзенне дрона ў Глыбоцкім раёне. Там здарэнне адбылося 17 траўня. Па ўсёй краіне стартавалі цэнтралізаваны экзамен і цэнтралізаванае тэставанне. Сёлета іспыты праходзяць у адзіныя тэрміны, як для 11-класнікаў, так і для выпускнікоў мінулых гадоў ці каледжаў. У першы дзень удзельнікі здаюць прадмет на выбар. Агулам маштаб кампаніі ўражвае. На ЦЭ зарэгістраваліся больш за 59 000 чалавек, а на ЦТ больш за 66 000 абітурыентаў. Самымі папулярнымі прадметамі сталі расейская мова, матэматыка і грамадазнаўства. Іспыты прымаюць у 144 спецыяльна абсталяваных пунктах. З сабой дазволена браць толькі пашпарт, пропуск, чорную гелевую ручку і просты калькулятар на фізіку ці хімію. А для 10-класнікаў распачаліся абавязковыя вайсковыя зборы. Сёлета яны працягнуцца 10 дзён замест 5. На дадатак зборы зрабілі абавязковымі, інакш могуць не перавесці ў 11 клас. Частка падлеткаў правядуць іх у школах, іншыя на базе вайсковых частак. У праграме збораў тактычная, агнявая, інжынерная падрыхтоўка. Абяцаюць, што 10-класнікаў навучаць рабіць акопы ды аказваць медычную дапамогу. Міністэрства ўнутраных справаў сёння і заўтра ладзіць у Магілёве комплексныя камандна-штабныя вучэнні. Некаторыя вуліцы гораду будуць перакрытыя, а побач з лядовым палацам будуць гучаць выбухі ды стрэлы. Раней аналагічныя вучэнні ўжо прайшлі ў Менску, Берасці і Віцебску. Па выніках апошніх міністр Кубракоў выказаў незадаволенасць гатовасцю міліцыянтаў разганяць пратэстоўцаў ды прыгразіў дысцыплінарнымі мерамі віцебскім сілавікам.
Афіцыйны Менск узаконіў фармальны парадак прыёму працоўных мігрантаў з Пакістану. Адпаведны дакумент ужо падпісаў Лукашенка. Паводле ўладаў гэта дазволіць прывозіць у краіну пакістанскіх спецыялістаў ды іхныя сем'і выключна пад канкрэтныя вакансіі і толькі паводле папярэдніх запытаў беларускіх кампаніяў. Тэхнічны бок справы ад афармлення дакументаў да арганізацыі пераезду чыноўнікі ўсклалі на пакістанскую амбасаду, ліцэнзаваныя агенцтвы і замежнае бюро эміграцыі. Гэтыя афіцыйныя правілы зацвердзілі на фоне агучаных раней планаў Лукашэнкі прыцягнуць на рынок працы да 150 тысяч жыхароў азіяцкай краіны. Пры гэтым пакістанскія медыа ўжо фіксуюць сур'ёзныя праблемы сярод суайчыннікаў, якія прыбылі ў Беларусь раней. Мігранты сутыкаюцца з эканамічнымі цяжкасцямі, моўным бар'ерам і адсутнасцю рэальнай працы, а некаторыя былі ўцягнутыя ў міграцыйны крызіс на мяжы. У Слоніме двухгадовая дзяўчынка выпала з кватэры на 5-м паверсе жылога дому. Паводле папярэдняй інфармацыі, маці пакінула дзіця без нагляду, пакуль была на кухні. У гэты час дзяўчынка ўлезла на гульнёвы кубік, што стаяў побач з батарэяй. Узабралася на падваконне і выпала з адчыненага вакна. Дзіця шпіталізавалі ў цяжкім стане. Як патлумачыла маці, дзяўчынка неаднаразова ўзбіралася на падваконне, таму ўсе клямкі з вокнаў былі знятыя. Аднак у дзень трагедыі жанчына забыла зачыніць вакно. А ў Полацку дзіця атрымала электратраўму. Здарэнне адбылося на тэрыторыі трансфарматарнай падстанцыі, куды прабралася кампанія з 4 непаўналетніх. У нейкі момант 12-гадовы хлопчык узлез на размеркавальныя электрычныя ячэйкі, што былі пад напружаннем. Спускаючыся ўніз, ён схапіўся рукой за провад і атрымаў удар токам. Дзіця шпіталізавалі. 43-гадовая кіроўца Мазды ўчыніла ДТЗ на скрыжаванні вуліцаў Казінца і Ландара ў Менску. Меркаванай прычынай называюць тое, што жанчына знепрытомніла за стырном. Спачатку яна ўчыніла наезд на легкавік «Лада», пасля чаго выехала за межы праезнай і ўрэзалася ў дрэва. Кіроўцу Мазды даставілі ў больніцу для абследавання. Больш у здарэнні ніхто не пацярпеў. Мянчанка прыехала да бацькоў у вёску і зняла на відэа мясцовую зорку, бусла з мянушкаю Буся. Кожную раніцу ён прылятае ў двор, стукае дзюбай у браму і чакае ад сям'і свайго сняданку – свежай рыбы. За добрасуседствам людзей і буслоў глядзім без каментара. Сам пусти. На, я. Три. Слушай, это чудо. 4. Больш падрабязна пра падзеі дня распавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі Белсат. Каб не прапусціць галоўнага, падпісвайцеся на соцсеткі Белсату. Таксама заахвочваю вас ставіць лайки і дзяліцца думкамі ў каментарах пад гэтым відэа. Так вы дапамагаеце прасоўванню незалежнай інфармацыі. Аднак пры гэтым не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.